Пракуратура трасе ЖКГ за непрыбраны снег. Даішнікі цяпер уручаюць апавяшчэнні беспрацоўным. За што летась асудзілі амаль 300 беларусаў, махлярства з пуцёўкамі ў беларускіх санаторыях, расійскія журналісты звярнулі ўвагу на праблемы са здароўем Лукашэнкі, Мікола Статкевіч звярнуўся да беларусаў з папярэджваннем. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. У Жлобінскім і Смаргонскім раёнах аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі дапамаглі ўратаваць жыцці, заяўляюць у МНС. Гэтак у паселішчы Зялёная даліна сігнал апавяшчальніка разбудзіў уладальніка жытла, і той своечасова самастойна загасіў узгаранне. А ў вёсцы Суцькава гаспадар заснуў з цыгарэтаю. Гучны сігнал апавяшчальніка абудзіў мужчыну. Той паспеў выйсці на двор, дзе і дачакаўся прыезду ратавальнікаў. У Лідскім раёне дзве пенсіянеркі намухлявалі. 13 сотняў яны адпачывалі ў санаторыі паводле эфектыўных пуцёвак. Паводле міліцыянтаў адбылося гэта са згоды кіраўнікоў установы. Дакументы афармлялі на асобаў, якія маюць права на зніжку 70%. Працаўнікі ж санаторыю закрывалі паказнікі запаўняльнасці і, паводле міліцыянтаў, атрымоўвалі ўзнагароды ад такіх кліентаў. Адпачынак, аднак, скончыўся сумна. На пенсіянерах завялі крымінальную справу за выкарыстанне падробленых дакументаў пад крыміналкай і кіраўніцтва санаторыю. Пракуратура Гомельшчыны трасе мясцовая ЖКГ. Правяраюць працу камунальных і дарожных службаў пасля вялікіх зімовых праблемаў з інфраструктурай. У шэрагу раёнаў ужо, маўляў, выявіліся хібы ў арганізацыі бяспекі і прыбірання снегу. Найбольш парушэнняў зафіксавалі ў Мазыры. Там нават не былі распрацаваныя маршруты руху спецтэхнікі. У выніку на дарогах і каля пешаходных пераходаў утварыліся снежныя валы шырынёю больш за метр, якія месцамі блакавалі праход і паркоўкі. Праблемы знайшліся таксама ў Чачэрску, Рэчыцы і Петрыкаве. Пракуроры зафіксавалі факты несвоечасовай ачысткі дахаў ад снегу і лёду, а таксама небяспечныя стыхійныя снежныя горкі каля дарог і вадаёмаў. Усяго вынеслі 9 прадстаўленняў і 57 прадпісанняў аб ліквідацыі парушэнняў. Жыхары Яроміна скардзяцца на частае адключэнне святла. У іх, між іншым, ад электрычнасці залежыць ацяпленне і водазабеспячэнне. Акрамя таго, сярод мясцовых жыхароў ёсць інваліды першай групы. У гомельскіх электрасетках растлумачылі, што ў лютым работнікі мадэрнізавалі мясцовую электралінію. Маўляў, таму ў гэты перыяд часта адключалася электрычнасць. Цяпер жа праводзяць маніторынг узроўню напружання. Скаргі на адключэнне святла паступалі і ад жыхароў паселішча Цагельня, што таксама на Гомельшчыне. Кіраўніцтва электрасетак запэўнівае, частку праблемы ўжо зліквідавалі. Фіналізаваць абяцаюць, калі тэмпература паветра стане вышэйшую за мінус 4-5 градусаў. Што праўда, ёсць акалічнасць. Праблемы з асвятленнем у згаданых паселішчах супалі з разносам чыноўнікаў, што ўчыніў Лукашенка. Маўляў, трэба ашчаджаць на асвятленні. Глядзі ты, нават праўладныя марыянетачныя прафсаюзы да нечага прыдаліся. У Менску па наводцы аднаго з пакупнікоў яны зладзілі сапраўдны агурковы рэйд. Ды знайшлі беларускія агуркі, што прадаваліся пад выглядам расійскіх. У гэтым кантэксце грэх не згадаць словаў аднаго сумнавядомага персанажа, які аднойчы заявіў, што беларус – гэта расеец са знакам якасці. Калі ж сур'ёзна, то ўдзельнікі рэйду выявілі, што кошт тых беларускіх агуркоў пад маркаю расійскіх быў выкручаны ажно да 9 рублёў 99 капеек. Насамрэч, агуркі пастаўляліся з прадпрыемства Рудакова, што на Віцебшчыне. Адметна, для айчынных агуркоў дзеяць дзяржаўнае рэгуляванне цэнаў. У сярэднім кошт на іх мусіць стрымацца на ўзроўні прыблізна 7 рублёў. На замежныя агуркі такія абмежаванні не дзеюць, чым, відаць, і надумалі скарыстацца недобрасумленныя прадаўцы. Каля Берасця можа закрыцца унікальны цэнтр рэабілітацыі птушак, дом берасцейскага бусла. Пра гэта паведаміў яго заснавальнік Дзмітрый Аўдзеяў. Прычына ў тым, што тэрмін арэнды зямельнага ўчастку, дзе размешчаныя вальеры, скончыўся. Уласнікі ж плануюць на гэтым месцы жылую забудову, таму цэнтр павінен вызваліць тэрыторыю. Вот они самые голодающие буслы.
Прапанаваны як альтэрнатыва ўчастак за 26 кіламетраў ад берасця валанцёр лічыць непрыдатным, бо там не гняздуюцца буслы, ды і дабірацца туды без аўтамабіля складана. За гады працы ў цэнтры ўратавалі сотні буслянятаў, соваў, лебедзяў. Нядаўна тут дапамаглі акрыяць саве, якую знайшлі ў дзіцячым садку ў цяжкім стане. Ну что, друзья, выпускаем совушку. У каментарах пад відэа беларусы падтрымліваюць Дмітрия Аўдзеева, аднак цяпер заснавальнік рыхтуе дакументы на закрыццё. Летась амаль 300 беларусаў былі асуджаныя за абразу, пагрозы і супраціў супрацоўнікам міліцыі. Пра гэта адсправаздачыліся ў галоўным упраўленні бяспекі МУС. З паведамлення ведамства чырвонаю ніткаю праглядае тонкая душэўная арганізацыя цяперашніх сілавікоў. Асаблівую ўвагу яны працягнуць надаваць маніторынгу каментароў пра сябе ў інтэрнэце. Маўляў, кожны каментар і правакацыйны допіс пад пільным кантролем і не застанецца без адказу. На жаль, мы ведаем, што правакацыі гэтыя прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі могуць назваць любую канструктыўную крытыку ў свой адрас. Не забылі яны нагадаць і пра тэрмін да 7 гадоў пазбаўлення волі за неправамерныя дзеянні ў дачыненні міліцыянтаў. Цяпер апавяшчэнні аб яўцы ў цэнтр занятасці уручаюцца не толькі участковымі, але і супрацоўнікамі ДАІ. Адна з кіроўцаў расказала ў сацыяльных сетках. Падчас афармлення папярэджання інспектар ДАІ спытаў, дзе яна працуе. Як пачуў, што часова беспрацоўная, уручыў апавяшчэнне. У паперцы са спасылкаю на сумнавядомы дэкрэт нумар 3 напісана: «Рэкамендуецца звярнуцца ва ўпраўленне занятасці насельніцтва дзеля папярэджання сацыяльнага ўтрыманства». Юрысты тлумачаць, такая фармулёўка носіць рэкамендацыйны характар, а не абавязковы. У заканадаўстве няма нормы, якая абавязвае з'яўляцца па такім апавяшчэнні, і адказнасці за няяўку не прадугледжана. ДАІ не мае паўнамоцтваў кантраляваць занятасць. У сацсетках абмяркоўваюць, шмат хто піша, што можна ігнараваць так званую рэкамендацыю, а некаторыя раяць адказаць, маўляў, я самазанятая. Нагадаю, летась рэжым актывізаваў працу з так званымі дармаедамі. Людзі плацяць поўны кошт за ацяпленне, гарачую ваду і газ. Кошт першых дзвюх паслуг у 5 разоў вышэйшы, чымся для астатняга насельніцтва. Падрабязнасці на belsat.eu. Цудоўнае было ў Бранавічах выдання. Газета «Інтэкспрэс». Памятаю, як яшчэ падлеткам захапляўся яе актуальнасцю, а нават злабаднеўнасцю і журналісцкім стылем. Упэўнены, у тым ліку многія міліцыянты і суддзі яе з задавальненнем чыталі. Пазней газета трансфармавалася ў навінавы партал «Бар-24». У снежні 24-го ў рэдакцыі парталу і ў дома ў супрацоўнікаў прайшлі ператрусы. Напярэдадні ж у Берасцейскім абласным судзе карнікі агучылі прысуд галоўнаму рэдактару 65-гадоваму Уладзіміру Янукевічу, 14 гадоў пазбаўлення волі і 135 000 рублёў штрафу. Вядома, што ў мужчыны праблемы з сэрцам. Ягонаму намесніку, 44-гадоваму Андрэю Пакаленку, 12 гадоў і 45 000 рублёў штрафу адпаведна. Абодвух нашых калегаў засудзілі за здраду дзяржаве. Персанаж у чорнай мантыі, хто называе сябе суддзёй. Як ты, ці добра спіш? Так званы суд праходзіў у закрытым рэжыме. Сутнасць абвінавачвання невядомая. Асобнай нагодаю для рэпрэсіяў стала інтэрв'ю з лідаркаю дэмакратычных сілаў Беларусі Святланаю Ціханаўскаю. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў на сёння ў зняволенні ў Беларусі застаюцца 28 журналістаў і працоўнікаў медыяў. Пакуль у Беларусі асуджалі незалежных журналістаў да шалёных тэрмінаў, Лукашенка разам з Пуціным спажываў аліўе і вішнёвы шчарбет у Крамлі. Таксама узурпатар, які з цяжкасцю вылазіў з аўтамабіля ў Маскве, сумна пажартаваў са звароту, з якім да яго звярнуўся расійскі чыноўнік. У Маскве Лукашенко браў удзел у найвышэйшым дзяржаўным савеце так званай саюзнай дзяржавы, а перад гэтым і пазней размаўляў з Пуціным. Пра што менавіта, інфармацыі мала. Маўляў, падпісалі шэраг дакументаў, але якіх невядома. Лукашенко заяўляў, што ў фокусе перадусім эканоміка. Пра што мусілі паразмаўляць Лукашенко і Пуцін, калі галоўнаю тэмаю была эканоміка, Белсату расказала старэйшая навуковая працаўніца цэнтру Бэрок Настасья Лузгіна. Знаёмцеся з меркаваннем эксперткі на нашым сайце.
Сябры, легендарны палітык Мікола Статкевіч вырашыў не маўчаць пасля свайго нядаўняга вызвалення. У сваім тэлеграм-канале ён апублікаваў фактычна пасланне для беларусаў пад назвай «Апакаліпсіс. Заўтра. Зона смерці на балконе». У ім ён у тым ліку папярэджвае, што Расія можа выкарыстаць Беларусь як балкон для ядравых ударах па краінах захаду, каб потым удар адплаты прыйшоўся не ўласна на расейцаў, а на нашу зямлю. Аўтар заклікае беларусаў аб'яднацца, каб перадухіліць апакаліпсіс і ўратаваць краіну. Давайце аб'ядноўвацца. На гэтым развітваюся, сябры, беражыце сябе, да пабачэння.